З 1 студзеня ўступіў у сілу ўказ прэзідэнта Беларусі нумар 171 аб сацыяльнай падтрымцы асобных катэгорый грамадзян. Згодна з ім, змены па пенсіях чакаюць шматдзетных маці і людзей з інваліднасцю. Так, для жанчын, якія нарадзілі і выгадавалі 4 і больш дзяцей, мінімальны працоўны стаж зніжаны з 18 да 10 гадоў. Для людзей, якія маюць інваліднасць не менш за 21 год, стаж таксама скарочаны да 5 працоўных гадоў. Новаўвядзенні з'явіліся і для работнікаў з няпоўным страхавым стажам. Многія граждане, те, которые не маглі выработаць неабходзімы мінімальны трудавой стаж, который требуецца для назначэння пенсіі, вот эти 18 лет, о которых я гаварыла, но имеют этот страховой стаж, но меньшей продолжительности. Такая категория людей по достижении возраста 60 лет, женщины, мужчины 65, имели право на получение социальной пенсии. Сейчас вместо социальной пенсии они имеют право получать пенсию при неполном стаже, будет учитываться этот стаж работы. Требование не менее 10 лет страхового стажа с платой взносов в государственный бюджетный фонд социальной защиты населения. З 1 студзеня ў Беларусі павялічаны пенсійны ўзрост. Для мужчын зараз ён складае 62,5 года, для жанчын 57,5. Мінімальны страхавы стаж, неабходны для атрымання працоўнай пенсіі, складае 18 гадоў. Акрамя таго, з 1 лютага павысіліся мінімальныя працоўныя і сацыяльныя пенсіі. Гэта звязана з павелічэннем бюджэту пражытачнага мінімуму, які змяняецца раз у квартал. З улікам гэтага сярэдняя працоўная пенсія ў Гомельскай вобласці склала 499 рублёў.